Падкаст створаны пры падтрымцы сайта беларусь.фм. Всем привет! Мы Настя и Даша. І вы слухаеце падкаст «Хто зверху». Сённяшні падкаст будзе з намі двумя. Мы ўжо перайшлі за больш за 5 выпускаў і такая медіум, середзінка 10 выпускаў. І мы вырашылі запісаць з намі, таму што пасля першага выпуску і цягам наступных да нас прыходзілі розныя пытанні, і сэнс нашых падкастаў у тым, каб расказваць пра розныя стасункі, пра рознасць агулам у свеце. Ну і зразумела, што як ні круці, але нашы стасункі таксама не зусім стандартныя і не зусім такія распаўсюджаныя ў грамадстве, асабліва беларускім. Да, и мы решили чуть-чуть приоткрыть завесу наших отношений, ответить на вопросы, которые пришли Насте в Инстаграм. Так, але насамрэч пытанні, з якімі мы сутыкаемся час ад часу, яны датычны не столькі таго, што мы дзве жанчыны, але таго, што можа быць актуальна і для гетэрапар, напрыклад, пра прыняцце дзецьмі другой дарослай. Шмат хто пытаецца, безумоўна, з пункту гледжання, што Даша жанчына, але насамрэч гэта для мяне пытанне больш шырокае, менавіта прыняцце дзецьмі новых дарослых, а не мужчыны ці жанчыны. Вось, таксама, агучу пазней, але ёсць пытанні, якія не столькі пра тое, што мы жанчыны, колькі пра тое, як мы ў нашых стасунках існуем. Вось. Ну да, давайте тогда сегодня ответим на часть этих вопросов, которые пришли к нам. Спасибо, что слушаете нас, задаете вопросы, нам это приятно. Так, і такім чынам мы таксама, атрымліваючы зваротную сувязь, разумеем, што ідэя падкаста патрэбна, і што чым больш рэпрэзентацыі розных стасункаў у свеце, тым лягчэй знайсці тое, што камусьці таксама пасуе. Што, тады пачынаем, да? І якраз такі мы тут пытанне склалі ў такім храналагічным парадку з пункту гледжання жыцця. Вось, і першае пытанне — это ці жылі вы адкрыта як пара, знаходзішся ў Беларусі? Тогда тут надо чуть-чуть рассказать, как долго мы вместе и как мы жили в Беларуси. Мы в Беларуси, когда были, не были вместе с Настей. У нас начались отношения уже в вынужденной миграции в Украине, поэтому мы просто не могли как пара жить в Беларуси. Не открыто и не закрыто никак. Так, але тут, мне здаецца, пытанне больш шырэйшае не столькі пра нашы стасункі, колькі пра, у прынцыпе, адкрытасць арыентацыі ў Беларусі. І я думаю, што гэта таксама важна, асабліва улічваючы тое, што ўжо вясна 25-го, а ў канцы зімы яшчэ адно пастанаўленне выйшла ў Беларусі, ўжо датычнае закону праў дзяцей, што, значыць, іх нельга ім прапагандаваць гомасексуальныя стасункі, педафілію, бяздзетнасць і нешта яшчэ ўсё ў адзін радок, як звычайна праз коску. Таму сітуацыя з ЛГБТК людзьмі ў Беларусі становіцца яшчэ больш закрытай. Пры гэтым мы, як людзі ў вымушанай міграцыі, таксама вымушаны бачыць гамафобію не толькі з боку уладаў Беларусі, умоўна, і рэжыму, але і з боку грамадскай супольнасці, для якой таксама гэта ўсё яшчэ дагэтуль у дзіковінку. Вось, таму у мяне ўсё-такі ёсць да цябе пытанне, Даша. Распавядзі, калі ласка, пра тое, як ты жыла ў Беларусі з пункту гледжання сваёй сексуальнай арыентацыі, ці была ты адкрытай лесбійкай, і як гэта проявлялася? Я же, когда жила в Беларуси, и когда осознала, что я не гетеро, я была подростком, поэтому не знаю, как я отслеживаю тот период своей жизни. Не то чтобы я всем подряд заходила, говорила: «Привет, я Даша, я лесбиянка». То, як ты пачала рабіць сваю міграцыю, мне здаецца, ты паўсюль казала. І таксама можам сказаць, чаму. В закрытых кругах я тоже говорила. Это, я не то чтобы не скрывала, но и не кричала, не говорила прямо, то есть отвечала на вопросы, так сказать, прямо отвечала. Поэтому я это связываю с тем, что мне было 16-17 лет. Это такой еще... У меня был такой период, когда все равно, что подумают другие, такой без вообще ощущения, какие могут быть последствия. И в тот период, когда я жила еще в Беларуси, не было таких серьезных ограничений, которые есть сейчас. Поэтому я понимаю, что если бы я сейчас или тогда, когда я жила в Беларуси, вводились бы такие нормативные акты, я бы
наверное, старалась бы несколько раз думать про то, а могу ли я это говорить, а кому могу я говорить. Хотя, с другой стороны, я понимаю, что у меня была какой-то период внутренней гомофобии, и я во взаимодействии с такими, с какими-то структурами я скорее сливалась с ответа. То есть я не говорила прямо. Чакай, што гэта можа быць за сітуацыя, калі тебе Но трэба я ходила на психотерапию в государственную структуру. Там как бы на тот момент это было конфиденциально. То есть оно не разглашалось вообще там моих каких-то суперперсональных данных. И то, что я рассказывала, и вот я помню, что на первой встрече мне было очень так неловко говорить про это. Да, но те отношения там немногочисленные, которые у меня были в Беларуси, я не скрывала. То есть мы за руку держались, там могли в публичном пространстве целоваться, поэтому... Да, но я связываю это только с тем, что там не было законодательных каких-то ограничений серьезных, и я была молодой, невинной. Я думаю, что у тебя другая история. У мяне другая гісторыя, да, і яна ўжо датычна будзе наступнага пытання пра розніцу ва ўзросце паміж намі, якая ёсць, і яна складае 16 год. У мяне гісторыя другая, таму што там у падлеткавым перыядзе, у перыядзе там 20 год, калі мне было, я ідэнтыфікавала сябе як бісексуальная жанчына, і у мяне быў флірт, і нейкія кантакты з жанчынамі, але гэта не было стасункаў. І потым я зразумела, што гэта таксама была такая бяспечная... Контакты на одну ноч? Ну, тым ліку. Ну так, у меня быў секс, флірт з жанчынамі, але гэта не было стасункаў, гэта не былі стасункі, і мне не было вопыту стасункаў з жанчынамі. Вось, потым у меня быў гетэрабрак, і гэты перыяд доўжыўся там 13 год з нечым. Ну да, 13 год. І потым, да, вось мы прыходзім. Мне 34, здаецца, мы лічылі на днях, да, калі там развод быў 7 год назад, зараз мне 41, значит, мне было, да, 34 гады. Правильно полічылі. 34 гады я развожуся, у меня 2 дзяцей, і у мяне пачынаюць стасункі з жанчынай, і так, я таксама сутыкнулася з унутранай гомафобіяй. Мне было страшна. Мне было страшна не таму, што я не хацела сябе прымаць, а я разумела, што проста гэта менш бяспечна, чым быць гетара ў гэтым свеце. І у мяне дзеці, і я разумею, што мажліва, дзецьмі... Мажліва, недзе я і свае нейкія прыватныя страхі хаваю пад мацярынства, да? Але тым не менш я разумела, што мне ўсё роўна быў страх таго, што могуць дачапіцца, што вось я маці, разведзеная з дзецьмі, лесбійка. Но это не только, к сожалению, твоя история, потому что я как бы работала с разными женщинами, там, консультировала их по разным вопросам, и была категория вот женщин, у которых после там гетеробрака и после там появления детей начинались отношения с женщинами, и бывшие мужья угрожали просто, что мы пойдем в отдел образования, органы опеки, типа заберем ребенка, потому что ты там лесбиянка, а это вредит ребенку. То есть риски как бы обоснованные. Ну вось, я памятаю, што нехта з каліжанкаўскіх ініцыятыў стварылі такі гайд, што такое СОП, сацыяльна апаснае палажэнне. Я памятаю, што я яго спампавала на ўсякі выпадак, што калі да мяне прыйдзе сацыяльная служба, я пачытаю нарэшце і буду шукаць, як адбівацца. Ну, карацей, мне было небяспечна. Я разумею, што да, самы вялікі страх, у мяне адбяруць дзяцей. Наколькі ён быў там рэальны, не ведаю, рэалістычны, таму што іншыя каліжанкі, дарэчы, мне казалі, што у прынцыпе невядома такія гісторыі, то бок як бы фем-супольнасці не было вядомай гісторыі, калі прям рэальна атабралі менавіта з-за таго, што жанчына лесбійка, але страх быў. Гэта першае. І таму гэта таксама наклала вось свой нейкі адбітак на тую унутраную гомафобію, якая была. Гэта першае. А другое, я сутыкнулася з іншай сітуацыяй, мне здаецца, мы ўжо ў падкастах гэта не раз казалі пра гэты мемчык такі, да, мем не мем, што пасля 30 лесбійкі уміраюць, ну, альбо лепшы варыянт з'язджаюць некуды далёка, таму што насамрэч мне не было магчымасці пазнаёміцца з лесбійкамі майго ўзросту альбо старэйшы за мяне,
І ну прынамсі у той як бы у тым бабле ЛГБТК суполкі, у якой я была, гэта была актывісткая ЛГБТК суполка. С ценностным набором, который тебе соответствует. Так, тому што да, они есть, но я потым ўсё-таки пайшла на нейкую закрытую вечарыну ЛГБТК і зразумела, што цэннасна мне гэта не падыходзіць, таму што тое таксама, пра што мы раней казалі, пра тое, што ЛГБТК часта людзі пераймаюць эту патрыархальную сістэму, главны ведущий, ведомы, вот это ўсё. І ну типа мне таксама гэта не надта падабалася, мяне сістэматычна некаторыя сяброўкі запісваюць у буч, хоць я сябе такое не лічу. Вось, але калі я потрапіла на такую вечарыну і да, і як бы я бачыла прямо чаканні у вачах некаторых жанчын, дзяўчат маладых, што вось я зараз сваёй моцнай рукой прыйду, парашаю, там, значит, і стану такой ведущей. Каждый раз, когда слышу слово «буч», вспоминаю песню «Буч или не буч, сделай же что-нибудь». Ну вось, і карацей, я пра тое, што не, у Беларусі я не была адкрытай лесбійкай, мала таго, у мяне пасля былі стасункі, якія доўжыліся год і 8, і вось яны якраз былі да эміграцыі, і год з гэтага часу, год і 2 месяцы мы жылі разам, мы жылі ў маім доме у вёсцы, і я разумела, што нават я не хацела, каб ведалі суседзі, таму што мне было ну небяспечна, таму што я баялася вось некай увагі, гамафобіі, пагроз і гэтак далей. І потым здарылася вось 20-й год, і адна з фраз, это правда, вот это, мы не знали друг друга до этого лета, і я зразумела, што вось на такіх каштоўнасцях можна было неяк казаць, і калі ну гэта таксама вось тая даўняя гісторыя, якую я таксама хачу агучыць, калі ты карысная лесбійка, то так і будь лесбійкай. Я гэта адчула ў эміграцыі, вось у сваёй там актывісцкай дзейнасці, грамадскай дзейнасці. Я ўсё яшчэ не рашаюся называць палітычнай дзейнасці, але ўсё-таки я лічу, што я таксама намагаюся сваім актывізмам, тым ліку уплываць на палітыку. І ну я разумею, што мяне прымаюць часта просто таму, што я дахрена раблю. Ну типа не таму, што я лесбійка, да? Але пры гэтым успомнім узнагароду праваабаронцы года. Это другі раз, калі я публічна пра гэта кажу, таму што я на той момант вельмі разгубілася і не ведала, як адрэагаваць. Тым не менш, у канцы былога года я взяла намінацыю, мне прысвяцілі намінацыю, прызначылі праваабаронца года 2024. І сітуацыя была такая, што калі вось я стаяла ўжо вось, значыць, уступнае слова, і яшчэ кандыдатка побач са мной, ну, кандыдат і прадстаўнік кандыдаткі. І калі адкрылі капэрту, чалавек, якая як бы агучвала, она, адкрыўшы капэрту і прачытаўшы імя, сказала наступнае: ну, мы сваім выбарам паказалі, што мы ўжо ў Еўропе, мы зрабілі еўрапейскі выбар. Нас та базар. І я ў той момант, конечно, адразу разгубілася, але ну, мне не хапіла рэакцыі там адразу нешта сказаць, і нібыта там не было да тэмы, але тым не менш, ну, мяне гэта вельмі насамрэч пакрыўдзіла і вельмі дыскрымінуючы гэта ўчыць. Таму што потым я выйшла і думаю, чакайце, дык мне далі намінацыі, таму што я лесбійка ці таму што я праваабаронца году. Ну, это розныя рэчы, да? Тое, што лесбійка ўзяла намінацыю, гэта вельмі для мяне паказальны факт, і я гэтаму вельмі радавалася, да? Не як я як асоба, а я як чалавек, якая ідэнтыфікуе сябе феміністкай і лесбійкай. Але тое, што гэта была фраза, гэта вось, ну, пра тое, што калі ты шмат робіш, то так і быць, мы закрыем вочы на тое, што ты лесбійка. Мне еще кажется, что во всей этой истории, это, конечно, уже это кринж, это смешно и грустно одновременно от того, что тебя так, как бы, не знаю, озвучили. Но я просто подумала, что ты же взяла номинацию больше не за ЛГБТК-активизм. И я думаю, что... Ну, я боюсь, я не анализировала, кто там когда выигрывали, за что, за какую деятельность, в какой деятельности они работали. Я анализовала. Вот, мне кажется, что были, не в этой номинации, но были там люди, которые занимались долгое время ЛГБТК-активизмом достаточно успешно в плане, видимо, что изменяя ситуацию, но им не давали такие номинации, просто потому что, ну, ЛГБТК-активізм, ну, знаешь, такое. Ведаю, што я з табой згодна. Мяне гэта абсолютно не крудзіць, таму што я насамрэч сябе не пазіцыяную як ЛГБТК-актывістка. Як бы я кажу, што я квір-феміністка, але тут гэта квір, гэта хутчэй пра тое, што я адкрытая лесбійка, да, ідэнтычнасць, бо мне гэта важна агучваць. Але я шчыра не лічу сябе ЛГБТК-актывісткай проста з-за павагі да маіх калегаў-калежанак, якія ў гэтай сферы працуюць, якія насамрэч робяць вельмі шмат менавіта для ЛГБТК-супольнасці. А учитывая то, что сейчас происходит, так, это... У мяне
мяне ёсць там талент гаварыць, у мяне ёсць публічнасць, і я яе выкарыстоўваю, каб агучваць праблемы, з якім сутыкаецца ЛГБТК супольнасць. Я даю каментары як частка ЛГБТК супольнасці, але я не лічу, што я раблю вельмі шмат, я больш у гэтым плане феміністка, я больш раблю менавіта па правам жанчын. І таму велізарны дзякуй, шчыры дзякуй і павага тым, хто займаецца менавіта ЛГБТК актывізмам, тым, хто збірае вось гэтыя ўсе факты, хто піша гэтыя справаздачы. Там я да адной была далучана да справаздачы, якую рабіла прававая ініцыятыва ў верасні былога году. Але гэта не асноўная мая дзейнасць. Таму да, я згодна, што я не лічу, што я стала праваабаронцай году як чалавек, якая займаецца правамі ЛГБТК людзей. Она звучит так, что европейский выбор — это дать награду лесбиянке. Да, вот это мне вельмі... Это ставит, просто обесценивает всю работу, которую ты делаешь. З аднаго боку маю працу, з другого боку я з тобой згодна, гэта абесцэньвае ту ліку працу другіх людзей, потому что я ўзяла ўзнагароду, тому што я шмат зрабіла, але не ў ЛГБТК суполку, да, але я ўзяла нібыта як лесбійка. У той час, як другія лесбійкі, там ЛГБТК людзі, да, беларускія, яны робяць шмат больш у гэтай сферы, але я з тобой згодна, што іх ні разу не намінавалі, і я якраз такі аналізавала. Я паглядзела ўзнагароды за ўсе гады з 2008 года, і я, прынамсі, адкрытай прадстаўніцы ці прадстаўніка ЛГБТК, я там ніводнага чалавека не ўбачыла. Вось, але мы так трошку перавярнуліся ўжо да палітыкі, але я лічу, што гэта важна гаварыць, таму што пакуль пра гэта не будзеш гаварыць, яно не будзе мяняцца. Вяртаючыся да публічнасці, у Беларусі я не была публічнай, мала таго, калі я прыехала ва ўкраіну, і ва ўкраіне у нас пачаліся стасункі з Дашай, у нас было вяселле ў вінным бары на Падолі. Нас распісвала барменка і барвумен, і гэта было цудоўна, але на той момант я не бачыла ў сабе мажлівасці ўнутры публічыць гэта. Я памятаю, нават у мяне быў пост у Фейсбуку, Інстаграме, дзе я напісала «Жана праз дэфіс та». Я помню. Это такое завуалировано. Боялась чуть-чуть. Завуалировано, типа «а-та-та», «жана-та», «жана». Жанаці, да. Жаната, не а такая. многие думали, что это «покажи мужчину своего». Да. І вось якраз я хацела сказаць, што калі папярэднія стасункі скончыліся, пра якія я пісала даволі шмат, але не публіча, што гэта жанчына, і не публіча чалавека. І калі яны скончыліся, былі людзі, якія мне напісалі: «О, як шкада, што ты рассталася з сваім мужчынам». І я, прычым гэта там знаёмыя людзі, якія мяне даўно ведаюць, і я пішу: «Слухай, няўжо насамрэч не было зразумела праз там паміж радкоў, што гэта жанчына». І мне кажуць: «Не было». Ты так вось пісала пра каханне. Кажу, да, пра каханне да жанчыны. Вось, таму нават у Киеве я не бачыла мажлівасці публічыць гэта, але потым, калі мая публічнасць стала расці з-за маёй дзейнасці актывісцкай, за дапамогі, а тыя, хто дапамагаюць, яны даволі хутка становяцца публічнымі ў тым ліку, таму што кантакты перадаюцца, людзі ведаюць і гэтак далей. І тады ўжо нейкі момант, да, я вырашыла, што, мне падалося, што людзі з вопытам эміграцыі гэта не тыя, каму ёсць вялікая справа да краіны, у якой, прынамсі, няма там супер выключаючых гамафобных законаў, да, калі б было, то зразумела, што зацікавіліся б. У мяне было адчуванне, што не тое, каб надта мной зацікавіцца Ўкраіна, таму я не баялася там з пункту гледжання міграцыі. І вось, але я вырашыла для сябе, нягледзячы на тое, што ў Киеве ўсё-такі частка беларускай дыаспоры былі гамафобныя, што я тут падбіраю слова, гамафобныя частка была, і былі розныя гісторыі наконт там «не бяры бычабасцях на прайд, таму што ты аскверніш святыню», гэта цытата, і всякае такое, і я буду гэта гаварыць, 4 гады гавару і буду гаварыць, таму што гэта трэба, каб гучала. Вось, і ў нейкі момант я вырашыла, што ўсё-такі варта ўжо быць публічнай, таму што тады, дастаткова было рэсурсу. Я вельмі згодна з табой наконт таго, што ў Беларусі тым больш зараз, да, то бок у мяне быў страх пра дзяцей, але зараз, калі выходзяць яшчэ гэтыя законы, гэта тым больш небяспечна, і мне абсалютна, канешне, няма ніякага там жадання, саветаў, рэкамендацый людзям унутры Беларусі, што ім рабіць, таму што это толькі кожны самі. Арганізацыі няма. Гэта проста тупа небяспечна, і я зараз скажу супер непапулярную думку, якая ў мяне круціцца ў галаве апошнія тыдні, што калі б у мяне не было вымушанай міграцыі, я б, мабыць, так і працягвала б жыць у Беларусі, і я б шыфравалася яшчэ болей. Але калі ты жывеш без гэтага багажу і без гэтага ціску, гэта насамрэч па-іншаму. Вось мне гэта балюча вельмі прызнаваць, што не маючы... Просто это, ведаеце, як адзіны прыклад, які я магу сказаць, это калі я паліла ў нейкі момант, я кінула паліць там перад нараджэннем дзяцей,
І калі ты паліш і табе здаецца, што ўсё ў парадку, ты просто паліш і ўсё, але калі ты кідаеш паліць, ты разумееш, што ага, гэта была аддышка, ты разумееш, ну прынамсі мой вопыт, да, там я Не курите. да, праз нейкі момант зразумела, што блін, дык у мяне была аддышка, потым я зразумела, што о, а цяпер я магу падняцца больш прайсці альбо падняцца па прыступках, там яшчэ нешта, а цяпер у мяне няма кашля, а аказваецца і сэрца пакалвала і ўсё такое, то бок пакуль ты гэта робіш, нібыта ты не звяртаеш на гэта ўвагі, але калі гэта мінусы гэтыя ўсе абцяжарваючы прападаюць, ты такая, о, прикольно, так прикольней і лепей. Мне здаецца, тут такая ж сітуацыя, што страшна эміграваць, цяжка, незразумела куды і як, але немагчыма адчуць, мне здаецца, вось гэты ціск, знаходзішся ў ім, і ўсе рэсурсы заходзяць толькі на бяспеку. Таму ўсё, што я магу сказаць пра цяперашнюю сітуацыю ў Беларусі, гэта просто ведайце, што калі што, падтрымка ёсць, і як бы ніхто вас не кіне, скажем так. І на гэта, ў прынцыпе, і працуюць калегі, калежанкі ў тым ліку. Выслухайце падкаст «Хто зверху». Наступнае пытанне якраз пра ўзрост. Ці неяк адчуваецца розніца ва ўзросце ў стасунках? Да. Давай. Между нами 16-летний ребенок, как мы уже говорили. Ну, что То бок моя старшая дочка. У нас разница 16 лет, да. Ну, как чувствуется? Ну, в плане в каких-то таких мелких историях. Что Настя может сказать какие-нибудь слова, которые вызывают у меня смех, которые, я не знаю. Ну, давай, жги. Но оторваться. Я понимаю, что так не говорят. Даша, куролесить. Куролесить, ну вот дискотека. Но оно скорее веселит. Типа оно не мешает. Я даже сложно сказать, что мешает, оно не мешает, оно ни на что не влияет, просто веселит. Я подумала, что единственное, что, наверное, я не знаю, это связано с разницей в возрасте, или это просто из-за того, что мы так долго, на протяжении долгого периода каждый день было что-то новое. Мне кажется, что с цифровыми какими-то историями, технологиями у тебя как будто больше страха нового, то есть как будто сложнее сесть за это. Потому что когда появился этот раскрученный, не будем рекламировать, искусственный интеллект, я помню, что ты им не пользовалась достаточно долгое время. Ну, то есть уже все вокруг знали про него, уже все вокруг как-то пробовали что-то делать, а ты не делала. Я вот не знаю, это про возраст или про то, что еще что-то новое, еще в чем-то новом разбираться, а тут как бы 4 года каждый день нового что-то. Ну да, мне кажется, что не с моей стороны я не чувствую, что как-то влияет. А с твоей? Ну добра, а спачатку стасунка у тебе не было там типа, о, як цяпер жыць у гэтым? Там ці нейкіх страхаў, ці нейкіх пытанняў? Ну, блин, это грустно. У меня был страх, что ты умрёшь раньше меня. Но там, хутчэй за ўсё так і будзе. Ну, не факт, имея там мой опыт личный, это абсолютно может быть вообще не так. Поэтому, да, то есть у меня не было. Ну, а что? Насамрэч, вось якраз такі стасункі, якія былі да стасункаў з Дашай, якія доўжыліся год і 8, там партнерка таксама была на 16 год мяне малодшая. Ну, я старше на 1 день. Да. І вось працягваючы тую гісторыю пра публічнасць, тым ліку, як я асэнсавала і так далей, я вось асэнсаваўшы, што ты як бы у той перыяд жыцця я хачу стасункаў з жанчынамі, я пачала хадзіць на розныя імпрэзы, на розныя мерапрыемствы, лекцыі і так далей. Паўтаруся, што гэта была ў асноўным актывісцкая такая суполка, але паўсюль, дзе я прыходзіла, я была, па-першае, адна з самых старэйшых альбо самая старэйшая, па-другое, я была часцей за ўсё на той момант адзіная маці з опытам мацярынства жанчына, і я такая типа, блин, што рабіць? Вось, і да, я ведала вельмі мала жанчын, а тым больш у актывізме майго ўзросту альбо старэйшай за мяне лесбіек. І у мяне першы час быў такі страх, што я там ніколі не знайду сабе партнерку, там я буду заўсёды адна і так далей. І потым, калі ў мяне здарыліся вось стасункі папярэднія і як бы пачаліся стасункі з чалавекам, якая мяне на 16 год малодшая, вось паўгады шчыра мяне вельмі страшна калбасіла, я вельмі перажывала. Я перажывала, што па знешняму выгляду бачна будзе, што я старэйшая, я перажывала, што там па розных іншых прычынах, а пра страхі, якія я цябе пытала, у мяне быў вельмі вялікі страх,
гэта перанос на маму. Гэта вельмі распаўсюджаная гісторыя ў прынцыпе у стасунках у Беларусі, не толькі ў ЛГБТК, але ў гетэрастасунках, таму што я бы вела себя инфантильно? Альбо што я не магла б саскачыць з ролі дарослай, разумееш, якая павінна вырашаць. Я лічу, што ўзрост у гэтай гісторыі гэта тое, што можа дадаць жаданне ўпрыгнуць у гэтую ролю, да? Але гэта дакладна не асноўнае, таму што паўтаруся, што я лічу, што гэта вельмі распаўсюджаная практыка, на жаль, у Беларусі, таму што нягледзячы на тое, што ў нас паўсюль ёсць гэта мужчына, глава сям'і, ўсё такое, насамрэч я лічу, што большасць гетэрастасункаў, і я не выключэнне, у якіх я была в стасунках, гэта мама-сын. З аднаго боку вырашаю ўсё, типа мужчына, ну, типа, да, там публічна так заяўляецца, але по факту, ну, жанчына записывае мужчын да доктара, там штопает, не знаю, шкарпэткі, там, мы тоже сейчас в больницу ездим. Таму што гэта дамоўленасці, таму што это наступнае, я скажу пра вось тэхналогіі, новыя бальніцы і так далей. А там менавіта пра тое, што ну, мне здаецца, што ў нас, на жаль, распаўсюджана вось гэта мадэль паводзінаў, калі жанчына насамрэч яна маці свайму мужу, а не жонка, таму што ну, рэальна вось гэты ўвесь клопат, гэта клопат за дзіцёнкам. Прыгатаваць, да. Памыць, пасціраць, нагадаць, каб ён памыўся, нагадаць, каб ён пабрыўся, там нагадаць, што яму трэба да доктара, ну сур'ёзна нагадаць. Ну, типа, ну, як бы для мяне гэта не окей, і у мяне быў страх такі, што я магу скаціцца. Плюс я ну, кантроль, калі небяспечна, хочацца больш кантроліць, і гэтая пазіцыя, типа, я ўсё вырашаю на, як бы, больш бяспечная з пункту гледжання кантроля, але насамрэч яна вельмі энергазатратная. Ну, для мяне яно не працуе, карацей. Для мяне не працуюць іерархічныя стасункі, я вось гэта зразумела. Таму насамрэч, дзякуй папярэднім стасункам, у іх я якраз такі вось перакалбасілася з гэтай ідэяй, што ай-яй-яй, як жа ж так, стасункі з такой розніцай. Вось, таму, калі пачаліся стасункі, як бы, з Дашай, я была ўжо спакойна, і мне здаецца, у нас увогуле гэтых пытанняў не было менавіта, што паміж намі 16 год. Яно было вось на ўзроўні такога, типа, ха-ха, што за словечкі ты выкарыстоўваеш, але не пра тое, што гэта неяк перашкаджае. Но у меня была неловкость такая социальная, знаешь, когда я там маме сделала камин-аут, я не говорила, сколько тебе лет. То есть сам факт того, что я не гетеро человек, впечатлил, так сказать, да. Ну, вот такая, скорее, социальная реакция, как теперь, ну, вот я расскажу там своему как-то... Близкому. Да, близкому кругу, и потом с ними еще как-то разбираться, как объяснять, что и как, или как-то грустить по поводу того, что эти неуместные вопросы повлияли на отношения и окончание этих отношений. Но как бы такого не произошло, и я... Ну, как бы, да, вот такая социальная. Мне кажется, что мы с тобой это обсуждали, что, например, когда у нас появится ребенок, у тебя был, я не знаю, есть сейчас страх, но был, что тебя будет бабушкой воспринимать. Да, ну, быў, дарэчы, быў, і зараз я разумею, што абсалютна, типа, ну, скажуць бабуля, я скажу, не, мама, і ўсё. Ну, типа, там больш будзе пытанне, чаму две мамы, мне здаецца. Таму, да, гэты страх прайшоў. Да чаго я гэта ўсё вяду? Для таго, што варта размаўляць і амаўляць, і тое, што мы зараз насамрэч адказваем на гэта пытанне, гэта як бы не першы раз, калі мы самі абмяркоўваем гэтую тэму, мы пра гэта казалі, і тут пераходзіш ідэя... Пра возраст мы не разговариваем? Не, пра тое, як мы ў гэтым, ну, мы гаварылі пра вось гэтыя страхі, там, што мяне прымуць за бабулю, ці пра нешта яшчэ, то бок тыя страхі, якія ёсць, незалежна ад таго, з-за чаго яны, за ўзросту, ці за пазіцыі, сітуацыі і так далей, іх варта прамаўляць, і якраз тут я пераходжу да таго, што ты узгадала пра новыя тэхналогіі. І я хацела сказаць, што тут яшчэ для мяне вельмі важна інтэрсекцыянальнасць, то бок перасячэнне розных фактараў. Тут пытанне для мяне не толькі ва ўзросце, але і ў як бы атачэнні, адукацыі, тэрыторыі, таму што, напрыклад, ну, я разумею, што мы выраслі з табой на розных, у тым ліку, напрыклад, на рознай тэлевізіі, не таму, што паміж намі 16 год розніца, а таму, што я жыла ў Гродна і глядзела польскае тэлебачанне, а ты была ў Менску і глядзела расійскія перадачы, якія я не ведаю нават пра што яны, і не хачу ведаць. І тут дакладна сітуацыя не ў тым, ну, прычына гэтага не ў тым, што у нас ёсць розніца, а ў тым, што, ну, типа, я не глядзела гэтага, у тым ліку дзякуючы тату, які казаў, што, типа, пашлі слухаць па польскаму радыё прамое ўключэнне Бьорк, і мы ўначы слухалі прамы эфір канцэрта Бьорк. Ну, типа, для мяне гэта вельмі важна. Ну, про новые технологии я сейчас еще вспомнила, что, как бы, да, я чувствую в тебе больше сопротивления, чем во мне.
Я никогда не любила разговаривать с людьми оффлайн, я никогда не любила по телефону І ў разговаривать, мяне все зноў эти пытанне, созвоны. Даша. И я вспомнила историю, что когда... недавно совсем была история, что с роботами, не роботами появились, и я подумала, О, что... это капец. И мне очень нравится это. Не. Я понимаю, что с точки зрения там социальной, прав человека и так далее, лучше, конечно же, там покрыть ресурсами людей, которые там без воды, еды и там прекратить все войны. Но так есть сейчас есть уже разрабатывают этих роботов, которые могут тебя обслуживать. И я подумала, блин, как классно, типа вот просыпаешься, он тебе завтрак приготовил, квартиру убрал. Ну, я просто завтракаю там в час дня, в 2, да. И я помню, что мы с тобой поговорили. Ты такая: "Нет, он там сейчас еще убьет меня, еще с ножом". И потом мы поговорили с Милкой, ей 16 будет скоро, и у нее были ровно такие же страхи, как у тебя. Я подумала, что ладно, дело не только в Вось, а я возрасте. якраз хацела сказаць, што пытанне не ва ўзросце, а мне здаецца, што пытанне яшчэ ў эмацыйным інтэлекце не ў кантэксце, у каго ён лепш і горш, а ў кантэксце эмацыйнасці. І чаму я сказала, што тэрытарыяльна, адукацыя вакол і гэта далей, таму што а ў мяне гуманітарная адукацыя, я музыкантка па А адукацыі. у меня тоже гуманитарная. Юриспруденция Это гуманітарій? Да. Нічого сабе. Я супер ненавижу ўсё, што датычыцца дакументаў. Окей, я пра тое, што мяне вось ты зараз зноў сказала пра гэтых робатаў. Я разумею, што мяне палоха не тое, што ён можа мяне там праграмавацца, забіць. Я думаю, што калі-небудзь мы з гэтым таксама сутыкнемся з пытаннем, як з імі ўзаемадзейнічаць. Мяне вельмі пужае чалавечападобнасць. Я проста зразумела, што калі б, напрыклад, гэта была велізарная кухня, і кожны з апаратаў мог бы рабіць нейкую функцыю, напрыклад, каб гэта быў тостер, але у яго была б функцыя там самастойна заліць усё з лядоўні і выдаць мне там тост, да, А как квартиру убирать? Чакай, вось, альбо кватэру убіраць, типа, да, все прадумана, выязджае робот-пыласос, альбо там, не ведаю, самастойна все вымываецца, там, і гэтак далей, да. Вось мне такое не палохае. Гэта, насамрэч, для мяне аблегчэнне, як робот-пыласос, да. Але калі гэта яшчэ і падобна на чалавека, мне проста здаецца, я таплю за эмацыйнасць, за эмацыйны інтэлект і за эмпатыю, і мне здаецца, што тут не тое, каб усім людзям, якія чалавекі хапае эмпатычнасці, а мы яшчэ больш гэтым нібыта рацыяналізуем і зводзім да функцый. Мяне больш гэта, але я думаю, што з часам гэта будзе мяняцца. Я згодна з табой толькі тут з пункту гледжання ўзросту, што насамрэч у майго пакалення было менш вопыту, не ведаю, там, змены, працы, мы ўсе мяняем працу, але я пра тое, што ў маім падлеткавым узросце яшчэ была вельмі крэпкая гэта установа, што ты заканчваеш школу, ты ідзеш у вуз і ты ідзеш на працу. У мяне змянілася гэта толькі калі я скончыла акадэмію, пайшла на розныя курсы, я скончыла там коучынг, скончыла трэнерства і гэтак далей. І мне з'явілася думка, што а працы могуць быць розныя. Зараз пацвердзі альбо не пацвердзіць тваю пазіцыю, але зараз я лічу, што, напрыклад, мае дзеці, я ўпэўнена, што ў іх няма ў галаве карцінкі свету, што яны могуць скончыць нейкі, па-першае, яны могуць уже не заканчваць вуз, а ёсць іншыя там адукацыі, але што яны скончаць вуз і будуць працаваць да яшчэ на адной працы, то бок у маім асяроддзі, у маім пакаленні інавацыйная думка была пра тое, што магчыма можна працаваць усё жыццё не на адной працы. У той час, як зараз, гэта ўжо норма. Зараз ужо немагчыма працаваць усё жыццё на адной працы. Настолькі ўсё хутка мяняецца. І вось тут я лічу, што гэта можа быць уздзеянне пакалення, ўзросту, вопыту вакол і ў тым ліку пра новае, пра тэхналогіі. Да, што я разумею, што мне цяжэй у іх унікаць і прымаць, чым табе. Гэта праўда. Пока сложно судить по тому, как там твои дети это видят. Но мне кажется, что там у старших точно есть такое желание получить профессию, чтобы ей зарабатывать. Мне кажется, что мы не разговаривали по поводу сменяемости профессий и что это нормально. Можно, кстати, и мне стало интересно, как она на это смотрит. Но я прочувствовала, что да, что у нее есть сфера, в которой она видит себя, что она будет какое-то продолжительное время работать. То есть я не увидела там... Может быть, але я про то, что, безумоўна, слухай, у меня смартфон з'явіўся, калі мне было 21 год.
А у То цябе? много пораньше. Ну вось, Ну, я в лет, по-моему, 12-13, ну вось, наверное. а у інтэрнэт я першы інтэрнэт быў у інтэрнэт-клубах, бо у нас не было дома кампутара. А першы мой ноутбук, у мяне асабісты ноутбук, потым я выйшла замуж, і у нас быў як бы у майго былога мужа быў кампутар такі стацыянарны, і я потым успамінала, як мы па чарзе сядалі на гэты кампутар. Вось, а ноутбук у мяне з'явіўся, калі нарадзілась Ніка, гэта 14 год назад. Першы ноутбук з'явіўся. Ну так типа, ну, безумоўна, у мяне будзе другое стаўленне да новых тэхналогій, чым у цябе. Ну да, но я вот подумала, с одной стороны, да, это может быть вопрос, связанный с возрастом, просто что у меня раньше появились какие-то такие доступ к интернету систематический. Типа не раз в неделю, как ты сказала, в интернет-клуб ходить. А с другой стороны, я подумала про социальный аспект, потому что я понимаю, что мне нравится, в какую сторону развиваются информационные технологии, что можно решать вопросы без личной коммуникации. Я понимаю, что мне это сложно, у меня стресс. Я когда готовилась к этим созвонам всем своим, не знаю, к записи подкастов, у меня надо время внутри собраться с мыслями, что мы будем общаться. Я гэта звязваю не з узростам, я гэта Да, звязваю так з я ж про асаблівасцямі нашымі. Вот я про это, Бо, что а мне, наадварот, дай патрындзець, ну, не пісаць. Ну, і да, і яшчэ адзін момант, у якім мы вельмі рознімся, гэта дакументы, гэта тое, што проста ненавіжу. Дасягненне тое, што я падчас стасунка ўжо з Дашай пачала называць это дакументы, бо да гэтага я называла паперкі. Таму што для мяне, калі напісана шмат, да яшчэ вось гэтым афіцыйным языком, ё-маё, я просто меня аж колотить. А записаться некие все это документы, банки, аренды, вот это все дамовы, ой-ойки. Вот тут, ну, я не думаю, што гэта пытанне ўзросту. Я думаю, што гэта проста тое, што мне гэта не падабаецца, і ўсё. І вось гэта пра тое, пра што я кажу, што трэба размаўляць, таму што гэта пытанне не пра тое, што ты маладзейшая, таму цяпер там, не ведаю, искусственны інтэлект на цябе, да? А таму што табе гэта больш падабаецца, таму і табе гэта лягчэй, чым мне. І ёсць рэчы, якія мне не надта падабаюцца, напрыклад, але я разумею, што проста мне яны лягчэйшыя, чым табе. І чаму б тады я не зрабіць? Ну, то бок, і гэта таксама пра дамоўленасці для мяне больш, чым пра ўзрост. Адзінае, што скончыць размову пра ўзрост, што я б хацела проста заакцэнтаваць увагу пра тое, што адчуваць зноў сябе, это, мне здаецца, лейтматыў усіх нашых выпускаў, адчуваць сябе і як бы адчуваць, што ты асабіста хочаш, і заходзячы з гэтага, тады ёсць больш магчымасці пачуць іншую і як бы рабіць так, як камфортна двум бакам. Вось, але я ўсё-такі з улікам таго, што іерархія, любая іерархічная сістэма, а мы жывем у іерархічнай сістэме, яна правакуе сузалежнасць, я б на гэта звяртала ўвагу. І зноў-такі, калі гэта некаму камфортна, абы на здароўечка, типа, я ведаю, што ёсць людзі, якія кажуць, да, окей, у нас стасункі папа-дочь, і типа, мне гэта задавальняе, і задавальняе, альбо мама-сын, і типа, окей, калі гэта свядома на здароўе, калі нешта муле, то, мажліва, варта пакапаць там. То бок я пра ўзрост толькі вось гэты момант бы, мабыць, асцерагалася яго, таму што проста звярнуць на гэта ўвагу. А ў астатнім будьце здаровыя, шчаслівыя. Если комфортно, то да, можно даже не обращать Ну, внимания. давай толькі яшчэ все-таки скажем пра ўзрост, да, што мы, безумоўна, гаворым пра паўнагадовых людзей. Вось, паўналетніх. Да, конечно. Подкаст создан Пры падтрымцы сайта Беларусь.fm. Два падобных пытання такія прапаную тады ўжо пра далей. Як вы падтрымліваеце рамантыку ў стасунках? І яшчэ адно было такое таксама пытанне, як кожная з вас праяўляе каханне адна да адной і ці разумее і прымае кожная з бакоў гэтыя праяўленні? Ну вот я песни пою тебе. У меня есть такой прикол. Ну, я сейчас не буду петь свои шедевры. Мне цікава просто, ці калі-небудзь свет пачуе гэта, але да, есть такая фича у нас. Но, да, очень-очень узкий круг знает эти песни. Это ты и я. Да, нас двое. Да, я придумываю песни какие-то просто дурацкие такие, миленькие, и вот пою песни. Но справедливости ради, я так делаю, ну вот получается с тобой, они такие романтичные. Я пою детям такое,
ну, типа, хе-хей. Ну, вот какое-то такое. Когда хорошее настроение, мне кажется, что, ну, Нике это, мне кажется, что ей нравится, несмотря на то, что она говорит: "Даша, опять ты поешь". Ника — это младшая, да. Да. Что еще я делаю? Как я проявляю любовь? Говорю тебе, что люблю тебя. Подарки делаю. О Подарки. да, подарунки — это класс. Иногда, у нас бывают такие, редкие периоды, когда ты осмеливаешься, говоришь, что ты не хочешь сегодня целый день готовить, например, или завтра, и я беру это на себя. Ну ладно, прям иногда бывают периоды, когда ты смеешься. Мне здається, я апошнім часом часто это роблю. Нет? Еще Не, нет? ну тебе стыдно, неловко Сложнее, говорить про да, это. не складана, Да. але гэта ёсць. Слухай, ну так, і якраз такі адказваючы на пытанне, ці я гэта прымаю, я вельмі суперска гэта прымаю, прычым мне здаецца, што тут таксама мяне вельмі радуе. Ну, варта адзначыць, што ў мяне музычная адукацыя, яна як бы прямо акадэмія музыкі. Вось у Ну, мяне первое время тебя бесило, конечно, те песни, которые я пела тебе. Это не квадрат. Да, Даша, блин, спявала, музыкі мяне зразумеюць, калі Даша спявала, типа, на 4/4, але не заканчивала апошнюю долю. Вот это меня просто, ну, типа, я заподозрила, што, мабыць, ОКР — это не такая, як бы, не такая тэма, якая мяне не датычыць. Таму што, типа, чаму ты не дапела да кропкі. Ну, вось, да, тут варта адзначыць, што ў мяне ёсць музычная адукацыя, у мяне даволі добры музычны слух, у мяне аб'ектыўна добрае пачуццё рытму. Вось, і як бы, ну, а ў Дашы не. Пра слух. Нормальное чувство ритма. Пра слух. Вось. Мой учитель по барабанам говорит, что я отличная ученица. Да, вось. Карацей, калі ты ў нечым прафесіяналка, а я лічу все-таки себе прафесіяналка, не лежа на то, што я не граю, але, ну, як бы... 18 лет не выкинешь? Да, не выкінеш адукацыі. Вось. Мне часам, да, муліла, напрыклад, там, не траплянне ў ноты, альбо неразуменне, як можна не мець магчымасць патрапіць у ноту. Ну, давай, закапываешь себя. Вось. Але я да чаго, што для мяне гэта так міла, і гэта такое, ну, пра каханне. Это моя каханая жоначка. Яна мне тут спявае песенкі, часам не трапляю ў ноты. Ну, типа, а колькі шчасця бачыць, як ты ходзіш на барабаны, як ты прыходзіш. А як бы барабаны просто, ну, это ударная установка. Я, конечно, не могу это назвать барабаны. Это ударная установка. Там, где есть сольник, ну, малый барабан, большой. Вот, бочка. Просто Даша вчора мы слухали Карміну Бурану, і яна сказала, назвала літавры барабанамі спецыяльна, і мяне гэта вельмі вырубіла, тому што літавры — это не барабаны. Да. Вось. Дудка, все, что дыхать. Не, там был фагот, кларнет, габой, валторна. Нет, так хорошо. А как ты проявляешь любовь? Вось, таму я гэта ўсё прымаю, а як я праяўляю каханне? Я люблю рабіць тое, што я ведаю, што табе падабаецца. Ну, мне здаецца, што ў гэтым і ёсць сэнс праяўлення кахання, таму што... Это формалісткі звучыць. Давай. Не, я зараз паўспамінаю канкрэтныя штукі, але... Ну, мне здаецца, што гэта важна чуць патрэбы адна адной. Напрыклад, так і ты сказала, да, мне цяжка як бы часта казаць там, типа, давай-ка ты сёння будзеш гатовіць, але тым не менш мне комфортна і мне прыемна і падабаецца, калі ты кажаш, што ты хочаш. Альбо, напрыклад, калі ты кажаш, што там я застелі, калі ласка, ложак, таму што там я сёння не хачу, альбо там прыгатуй, калі ласка, ежу, альбо калі мы дамаўляемся, хто прыбірае. Ну, типа, там, альбо там у мяне няма сілу. Ну, канешне ж, я умею якасна падтрымліваць і клапаціцца, гэта як бы не адняць. Таму што умею. Навучылася і мацярынства сказалася, ўсё такое. Але тым не менш, мне вельмі важна, напрыклад, было, што былым годзе у Дашы была вельмі моцная дэпрэсія, прям, ну, гэта быў складаны эмацыйны стан, і мне было вельмі важна, што ў гэты час я не атадвінула сябе цалкам, што я знаходзіла магчымасць, не лічна на тое, што аб'ектыўна нейкі перыяд жыцця быў там больш за месяц, у нас было проста па раскладзе, і Дашу трэба было карміць, бо яна не хацела есці, і сустракаць пасля сна і так далей. Пры гэтым я знаходзіла час для сябе, я знаходзіла сабе падтрымку, я брала гэтую падтрымку, казала просто агучыць некаму, што мне цяжка, таму што Даша я не магла сказаць, што мне цяжка, бо ёй было цяжэй. Вось, і для мяне вось гэта вельмі такі класны момант асэнсавання, што я нарэшце перастала там ратаваць людзей, а навучылася дапамагаць і падтрымліваць. Так, я таксама люблю вельмі рабіць падарункі, страшна люблю. Да, подарки люблю. Получать я люблю. Особенно и делать если это еще и техника.
Или О, игры для да. Nintendo. І тут мы можам сказаць пра нашы навагоднія падарункі. Значыць, сярод рознага іншага Даша мне на дзень народзінаў, які быў незадоўга да Новага года, падарыла зімовыя кроксы такія уцюплёныя, таму што мы ходзім паліць на вуліцу з кватэры, і ў летніх ужо было халаднавата, а абуваць кожны раз красоўкі незручна. Вось, і я ёй вырашыла аддзячыць тым жа, і на Новы год я шукала ёй такія прыгожыя, каб яны класна выглядалі. Я накупляла гэтых яшчэ піно на этой кроксы навагодніх, там і Дзед Марозік, і ўсё. І я была ўпэўнена, што гэта вось типа топ, гэта самы галоўны падарунак будзе, які я падару, таму што акрамя гэтага я, канешне ж, падарыла там пласцінкі, бо у нас ёсць прайгравальнік, а Даша любіць таксама якасную музыку. Там нешта яшчэ, Несмотря на то, что у Даши нет слуха. Ирригатор и так далее. Да. Ну, так это не связано. Ну, Типа, так и... умение интонировать звуковысотность, это не связано с любовью к качественной музыке. Ну, карацей. Да, і я была ўпэўнена, што это кроксы будуць такія вау, і я яшчэ падарыла ірыгатар, там яшчэ нешта. А ўрэшце Даша просто была мега шчаслівая, таму што я падарыла штуку, чтобы делать ингаляцию. Ингалятор, вот, я забыла, как называется. Ингалятор. Просто вось прям ингалятор. Как в поликлинике. Да. Вось тое самае, як мне. Не, мяне, конечно, вельмі ўразіла калонка Marshall, тому што это такая для мяне некая вельмі якасная рэч, і таксама пра музыку, пра тое, што мы любім. Да, і пра якасны гук, але пры гэтым Даша мне падарыла электрафарэз. Таксама як у паліклініцы. І вось гэтыя падарункі нам просто прям вау. Вось у нас ёсць спіс, насамрэч. У нас ёсць віш-ліст. Некаторыя рэчы мы адной агучваем, і другая запісвае, а некаторыя рэчы просто паміж справай нехта кажа, там Даша скажа: «О, хацела бы то», а я адразу адкрываю свой спісачак, які заўсёды са мной тэлефончыку, і дапісваю, што яшчэ можна будзе падарыць. Не ўсё падорана, што хочацца, што хацелось, таму яшчэ ўперадзе гэты спіс ёсць. Ну вот, таму калі як я праяўляю каханне, мне здаецца, што ў першую чаргу гэта жаданнем слухаць і чуць. Я б яшчэ сказала такую штуку, как ОКР, і тое, што я лічу, што гэта таксама класна, што я не выпраўляю і не кажу, што гэта бздура, а я як бы уключаюся ў гэтыя рэчы. Только попробуй, да? Я тут возмутилась. Но это было бы странно, если бы ты мне говорила, Даша, ну, типа, это ерунда. Ну, не хочацца цябе як бы расстраиваць, але гэта было б странна для нашых стасункаў. На жаль, я ведаю стасункі, у якіх людзі кажуць, што типа нет, там наступать определенное количество раз или там переступать или что-то делать, или 3 раза стучать в дверь, это не надо, и, ну, типа, не звяртаюць увагу на тое, што некаму это вельмі важна. Да, у нас ёсць прям спіс такіх рытуальчыкаў, якія я вельмі хутка як бы запомнила, і мне абсолютно не перашкаджае рабіць так, як это мило, да, это мило. Да, вот, согласна? Проявляю? Ну да, это мне кажется, что это мило. Если бы ты никак не реагировала, было бы окей. Один пример приведи какой-нибудь. Ну, когда ты говоришь «привет на 100 лет». Да. Первое, когда ты говоришь. Да, ведаеце так, да, як у дзяцінстве. Не, а мне важно про наступать на ногу. Наступать на ногу, у Даши да. есть такая штука, что калі ёй нехта наступіць на ногу, ей трэба абавязкова наступіць у адказ. Это звучит так глупо, но на самом деле, если даже незнакомые люди наступают, или люди, которым... Нельзя наступить в ответ. Ну да, ну я все-таки держу эти рамки, чтобы... Ну да, але классно, что я наступаю в голове внутри себя, делаю движение ногой. То есть оно иногда доходит, ну типа это не прикол. Вось, и як бы я лічу, что гэта праяўленне кахання, что не абесцэньванне, не спроба змяніць, а прыняцце, что ну гэта такая наша фіча будет и все. Вось, ну да, я нават не ведаю, што яшчэ. Я магу сказаць, ці прымаем, я прымаю, безумоўна, і мне здаецца, што у нас няма такіх сітуацый, калі нехта з нас робіць тое, што другой, ну, типу, пофіг. Ну, напрыклад, для мяне нешта важна, і я такая падару-ка я гэта табе, там, зраблю для цябе гэта, хаця для цябе я ведаю, што гэта не будзе важна. Мне здаецца, мы просто такога не робім. Ну, песни, когда я тебе пела, тебе не нравилась. А я все равно пела. Ну, понравилось же, быстро идешь. Ну, таму што для мяне гэта пра прыняцце, пра любоў, пра каханне, пра тое, што ўсе праяўленні кахання, яны прыемныя. Вы слухаеце падкаст «Хто зверху?». Што вы думаеце пра старасць у кантэксце квір-культуры? Планы, страхі, думкі? Класнае пытанне, дзякую вялікі за пытанне. Што мы думаем пра старасць? Но я уже про нее думаю. Ну, в плане, что... А я нет. К сожалению или к счастью, но я уже думаю о том, как мы будем жить на пенсии. Будет ли у нас пенсия?
будет ли у нас Где, свое где мы жилье, будем жить? свое жилье или арендное, которое будет стоить дорого, а мы не сможем работать так, как работали, просто потому что, ну, мне так кажется, что чем старше становишься, тем... Хотя, кто знает. Короче, у нас были друзья, и мы с ними фантазировали, что мы можем на старости лет снять дом и жить просто парами в этом доме, как Да, две это бабушки, два дедушки. Ну, Вот. чаму прадысторыя? Это вельмі класная пара, з якой мы пазнаёміліся ў Кракаве, пара беларусаў, і мы вельмі класна бавілі час, і вось так, ну, аб'ектыўна вельмі неяк камфортна, бяспечна і так далей. Просто да, яны, на жаль, пераехалі ў вельмі далёкую краіну, і зараз мы вельмі мала камунікуем, хаця я ўпэўнена, што калі мы офлайн сустрэнемся, мы таксама будзем весяліцца. Але ў той момант якраз яшчэ з'явіўся такі аккаунт у Інстаграме, дзе ў адным доме, калі я правильно зразумела, яны жывуць разам, там 3 дзядулі, 3 бабулі, і яны здымаюць афігенскі просто рылсы, типа тиктокі, там як яны танчаць, як яны ўстраююць вечарыны, як там яшчэ нешта. Ну, типа, это вельмі класна глядзець. Я вельмі радуюся за гэтых людзей, і мы такія, типа, блин, мы будзем такімі же старушкамі і старічкамі. Ну, типа, і вось, да, такая думка ёсць. Калі казаць пра квір-прызму, я вось думаю, што да, што безумоўна мы зараз жывём у Польшчы, у якой як бы няма аднаполых шлюбаў, да, і ну безумоўна пра гэта трэба будзе падумаць, не ведаю, пра у тым ліку, як бы гэта не гучала, але пра спадчыну на выпадак, калі нехта раней памрэ. Ну, як бы это такія цяжкія думкі, але я думаю, што з часам мы будзем пра гэта думаць, безумоўна. Ну, я уже про это. Да, асабліва калі будзе з'яўляцца больш там, не ведаю, нерухомасці, жытло і так далей. Ну, гэта ўсё трэба будзе, канешне, афармляць неяк юрыдычна, падкоўвацца, таму што гэта гісторыя, калі людзі жывуць там 20 год разам, потым нехта памірае і у другого чалавека забірае ўсё радня ці яшчэ хто, это, канешне, фігня поўная. Гэта, на жаль, тое, пра што трэба думаць, акрамя таго, што проста будзе старасць. Ну, я... Кстати, вот ты то, что сказала про недвижимость, я об этом думаю даже не в контексте там старости, а в целом в контексте сохранения там своих вложений личных, каждый из нас, чтобы в случае, если вдруг когда-нибудь мы расстанемся, не было такого, что кто-то обидится и продаст квартиру и уедет со всеми деньгами, условно. Да, но... прыадкрываю завесу. Кожную рэч, якую мы купляем, мы амаўляем, чыя Ну, яна. не кожную. Ну, типа, і самае галоўнае, мне гэта окей. Я ў гэтым не бачу абсалютна ніякага там, типа, жадання расстацца і там, типа, адгребсці пабольш или паменьше. Мне з аднаго боку здаецца, што мне ўсё роўна, але мне вельмі прыемна, што я ведаю там, што шэры камод гэта камод Дашы, альбо там зялёны фатэль гэта мой фатэль аксамітны. І вось, ну, такія рэчы для мяне гэта вось якраз такі ў той самы момант пра давер, это вяртаючыся, не ведаю, да тых жа шлюбных дамоваў, да, пра якія кажуць, вы што, не давяряеце друг другу? Да тут не, ну, як бы сёння давяраем, а што будзе далей? Мне здаецца, яшчэ вельмі класна ў стасунках, што мяне радуе, гэта тое, што яны пачыналіся ў тым ліку з такой пазіцыі, што я не буду абяцаць табе, што я ніколі табе не зраблю больна. І моя пазіцыя дагэтуль такая. Я магу табе паабяцаць, што у мяне няма жадання рабіць табе больна, і я зраблю ўсё, каб не зрабіць табе больна. Але я разумею, маючы свой жыццёвы вопыт і розныя стасункі, што несвядома я магу зрабіць больна. Але я абяцаю, што я прынамсі прыкладу намаганні, каб цябе пачуць і каб ну, зрабіць гэта максімальна камфортна для дваіх. І гэта абсалютна не змяняе сітуацыі, што я абсалютна спакойна уяўляю, што можа быць гісторыя, калі нехта, калі там мы разлюбім адна адну, альбо нехта разлюбіць некага, і гэта будзе ўсё роўна больна ў той момант. І гэта нармальна. Таму што для мяне больш важна давер і вось эта адкрытасць, а не нейкія абяцанкі, цацанкі, якія я не магу даць абяцанку, што праз 20 год я цябе буду кахаць таксама, як зараз, бо я не ведаю, хто я буду праз 20 год. Ну, я буду мяняцца, і я не ведаю, як. Вось. Ну, я еще подумала по поводу старости через квир-культуру, через квир-призму в контексте, ну, социальном. Мои бабушка с дедушкой, у них не было друзей на старости лет. Типа они как-то жили свою жизнь, а потом на старости лет оп, и нету друзей, есть только вот семья, внуки, дети и так далее. Я подумала, что, во-первых, я вот об этом вообще не думала. Типа, будут у нас друзья или нет. Потом я подумала, что так у нас же сейчас есть как бы подруги, в том числе из квир-сообщества. Притом часть из них достаточно близкие. Ну, то есть... Ну, можно и с ними дом снять.
Не, я думаю, не в контексте дома, но в контексте того, что как бы мы вроде как на взрослом языке разговариваем с ним, ну, в плане, что у нас не было пока что кто-то на кого-то обиделись, там поругались и так далее. И, ну, в смысле, те, с кем у нас до сих пор отношения есть. И я подумала, так, а можно же их продлить до старости, до смерти, эти отношения? Как бы, ну, пока ценностно сходимся. То есть Блин, в прикольно. контексте социальном я вообще не думаю про это, потому что мне как бы пока здесь сейчас, я думаю, что это актуально просто на момент здесь сейчас, важно как бы финансово обезопасить нашу эту ячейку общества, когда мы понимаем, что у нас как бы налажена какая-то финансовая история, у нас есть жилье, которое наше, а не арендное, из которого нас могут выселить, нам могут поднять арендную плату в какой-то момент, нам могут еще что-то предложить. То есть я пока в этом контексте думаю, особенно думая, ну, про старость, что в какое-то время, или даже не про старость, а про временную нетрудоспособность. Вот я ударилась носом об дверь, у меня было легкое сотрясение, и я понимаю, что мне тяжело. А я, даже если бы я хотела взять за свой счет, как бы финансово, я сейчас не могу позволить это себе, что я вот не буду работать неделю просто потому, что там у меня голова болит, условно. Вот, я бы хотела про это подумать еще. Ну да, мне здаецца, што тут яшчэ пытанне ўсё-таки навакольнага свету ў канкрэтны дадзены перыяд, таму што мне здаецца, што там большасць з нас апошнія 4,5 гады частку гэтага часу просто выжывалі і наладжвалі неяк хоць мінімальна свой быт дацягнуць да нейкага ўзроўню, таму пакуль што хочацца гэтым насалодзіцца, але я вось падумала пра тое, што ці будзе з кім камунікаваць на старасці год, і я зноў-такі паўтаруся, што я не ведаю, кім я буду праз 20 год, і мажліва будзе сітуацыя, калі я там ці праз 30 год, і мажліва будзе сітуацыя, калі я буду хацець які-небудзь домік у вёсцы, каб мяне ніхто не чапалі, і гэта таксама нармальна. А калі я ўсё-такі буду вось этой бабулі, якая будзе я чакала ўсё сівых валасоў, каб зверху бахаць сіні колер, но зараз ужо мне сіняга колер няма. Ну, караце, калі я буду бабуля, якая там, не ведаю, будзе круціць вініл или там прыгаць з парашута, ну, то знайду тады з кім камунікаваць. Вось, мяне больш, хвалюе ўсё-таки тут і цяпер і наладзіць так, каб былі закрыты базавыя патрэбы, каб была нейкая адносная, хаця б наколькі гэта магчыма сёння стабільнасць, а потым уже астатняе, ну, і плюс тут як бы у мяне пакуль што для гляд это жытло і дзіця. Мне здаецца, што калі яшчэ дзіця, то там уже пра старасць паговорым пасля таго, як дзіця народзіцца. Вось. Ну, как оно подрастет, хотя бы чуть-чуть. Да. Таму, і мне здаецца, што самае галоўнае гэта ўсё-таки зноў-такі паўтаруся пра адчуваць сябе вось у тым ліку, калі я буду ўжо старушкай. Але я згодна з табой, што трэба прадумаць яшчэ варыянты недзееспасобнасці. Я подумала пра розныя там віды деменцыі і гэтак далей. Нет, тут даже вопрос не про деменцию, скорее адзінае, што про эмиграцию. Про эмиграцию, что в какой-то момент можно просто ногу сломать или руку, или голову разбить и в больницу попасть. Спойлер, не спойлер, з гэтым носам Дашы мы паехалі ў СОР, то бок у хуткую дапамогу у Варшаве. Мы выйшлі з дома ў 7:30 вечара і вярнуліся ў 9:30, праўда, не вечара, а раніцы. То бок мы праседзелі, патрацілі на гэта 16 гадзін, 12 там, ці 10 з іх мы праседзелі ў адной больніцы, просто чакаючы апісання томаграфіі, таму што аказалася, што ноччу не робяць, але сказаць нам прыедзьце раніцы ніхто не сказалі. Вось, ну, гэта таксама рэальнае жыцця, не буду тут скардзіцца, паўсюль ёсць свае плюсы і мінусы, і проста варта гэта мець на ўвазе. Але я хутчэй пра тое, што пра гэтыя штукі таксама трэба падумаць, Гавару і думаю, такое ўжо, там, дом, старость, такая... Слишком как-то сладенько звучит, давай... Не, яно не сладенько, ведаеш што, а это, такі пра вось гэта, мне здаецца, класна, таму што гэта зноў пра рэпрэзентацыю, якой мне асабіста, напрыклад, вельмі не хапала. У мяне не было рэпрэзентацыі, па-першае, усе гэта кіно. І жылі они долга і шчасліва. Окей, як? Як жылі? Што значыць шчасліва? А як яны жылі? Большасць гэтых, асабліва казкі, гэта ж увогуле жопа. Калі яны пачынаюць у такіх патрыархальна аб'юзіўных стасунках, то пра якое там шчасліва я не зусім разумею, ідзе мова. Вось, і мне не хапае вось гэтай рэпрэзентацыі, калі людзі, што можна проста пражыць шчасліва, спакойна. У мяне таксама была вось эта карцінка свету, што там я буду ўвесь час на драйве, там нешта там актыўнічаць і так далей. І цяпер вось у мяне
мне гэта картинка свету моцна типа не стыкуецца з тым, што я хочу просто мець разуменне, што ў мяне ёсць чым аплочваць жытло, там школы дзецям платныя, харчаванне гэтак далей, хадзіць некуды на сустрэч, тому што я разумею, што вы зараз у бліжэйшыя 2 тыдня будзе, там у бліжэйшы месяц будзе столькі мерапрыемстваў і канцэртаў і майстар-клясаў, на якія я б хацела патрапіць. Я не патраплю на больш чым палову з іх, просто таму што гэта зараз не прыярытэтна фінансава. І типа, а я хочу потрапіць. Ну, типа, вось я хутчэй пра вось гэта, а гэта зусім не тая картинка, дзе там тусіць, весяліцца і гэтак далей. Ну, я хочу тусіць, весяліцца, але дакладна не так, як это было ў маёй карцінкі свету, типа, увесь час. Я хочу якасную добрую піжаму, класна абстаўленую кухню, сушыльную машыну для бялізны і типа разам праводзіць з дзецьмі і з табой час і пажадана яшчэ адпачываць недзе, не толькі ў кватэры. Вось усё. Як бы опа, такой рэпрэзентацыі. Ты захацела. Да, не хапае. Таму з гэтага гледжання з аднаго боку нібыта такі выпуск такі типа все так спакойна і неяк безэмацыйна, а з другого боку там якраз такі для мяне вельмі шмат эмоцыяў, тому што ў глыбіні. Ёсць яшчэ быў такое пытанне камплімент, я б так яго назвала, не магу яго не агучыць. Чаму вы такія суперскія? Ну да, такие, правда, вы такие милые, что ж, да? Ну, такие же милые. Мне здаецца, як чалавек, якая з цягам часу больш трошку разумее пра паблік, пра публічнасць, мне здаецца, што калі людзі шчырыя ў пабліку, тады яны прыцягваюць увагу, тады яны яно, мне здаецца, все роўна адчуваецца, калі нешта робіцца з нейкай мэтай, а нешта робіцца проста таму, што хочацца. І мажліва ў гэтым, але насамрэч дзякуй вялікі за такое пытанне, прымаем, ну, такія вось мы котанькі. Спасибо, что слушали этот подкаст. Да, дзякуй вялікі за рэакцыю, у прынцыпе, на іншыя выпускі таксама. Дзякуй за там рэпосты і за тое, што вы за зваротную сувязь, што вы пішаце, што вы слухаце і чакаеце наступных выпускаў. Наперадзе яшчэ будуць выпускі. Застаемся на сувязі. Пытанні можна знайсці нас у інстаграме, прынамсі мяне дакладна. Наста Базар. Ну, як і ў Фейсбуку і паўсюль, але да, калі у вас ёсць пытанні, калі ласка, пішыце і застаемся на сувязі. Спасибо. Да, дзякуй вялікі. Пакуль.